Кіпр пазбавіў залатых пашпартоў больш за 70 асобаў, сярод якіх расійскія і украінскія алігархі. Грамадзянства гэтай краіны сярод іншых страцілі Ігар Каламойскі, Олег Дзерыпаска і набліжаны да Лукашэнкі расійскі мільярдэр Міхаіл Гуцырыеў. Аб'ектыўна і па-беларуску навіны гэтага чацвярга. Віталь Бабін з вамі. Вітаю, а якія там і яшчэ сёння ў нас? Долар, які пабіў чарговы рэкорд, пачаў знікаць з абменнікаў. Чакаць паўтору сітуацыі 2011-го. Рост будет. Возможно, мы даже дойдем близко к 4 рублям к Новому году. Журналісты-расследавальнікі выкрылі фільтрацыйны лагер для украінцаў на тэрыторыі Беларусі. Это один из лагерей, которых были, скажем так, наиболее жестокие пытки среди всех фильтрационных лагерей, которые мы знаем. Вакцинация супраць грыпу. Ці сапраўды беларусы пачалі рабіць менш прышчэпак? В этом году было открыто несколько уголовных дел из-за подтасовки статистики вакцинации. Пачынаем з навінаў эканомікі. Прагнозы экспертаў несуцяшальныя. Долар будзе расці надалей. Сёння амерыканская і еўрапейская валюты пабілі рэкорды. Абменнікі ўжо прадаюць долар за 3 рублі 70 копеек. Пры гэтым часам купіць ужо няма чаго. Падрабязней Кацярына Гардзеева. В Беларуси появилась новая купюра, 4-рублевая. У абменніках чарговыя навіны. За сотню курс амерыканскага долара вырас амаль на 2% і наблізіўся да 3 рублёў 6 копеек. Гістарычны максімум зафіксавалі сёння на гандляваннях валютна-фондавай біржы. Нельга ўжо стрымліваць той ціск, які папярэднімі гадамі вытрымлівалі толькі за кошт таго, што ставілася гэта як пытанне часу, год-два. Вытрымаць ўсё-такі такі і санкцыйны ціск, і тое, што вайна ідзе, і выдаткі, і тое, што людзей не стае ў эканоміцы прафесіяналаў, гэта становіцца ўсё цяжэй і цяжэй. Еўрапейская ж валюта таксама дадала 2% і цяпер каштуе амаль 3,8 рубля. Абмяняць жа грошы, што на еўра, што на долары, складана. Беларусы скардзяцца на дэфіцыт заходніх банкнотаў. Прихожу я в банк, а мне говорят, а долларов нету. А курс все растет с каждым часом и растет. У шэрагу фінансавых установаў увялі абмежаванне на суму абмену. Згодна з айчынным заканадаўствам, банкі могуць самастойна вызначаць максімальны памер валютных аперацыяў для аднаго кліента. Аднак раней гэтую захадаю карысталіся ў выключных выпадках. У нас есть огромный спрос на валюту, а притока валюты нету. Вернее, есть, но не в тех объемах, в которых необходимо. Наша экономика очень зависима от России и по внешней торговле, и валютная корзина у нас имеет огромную долю российского рубля. Это все у нас пропорционально отражается и на курсе белорусского рубля. Гэтак на маскоўскай біржы долар сёння таргаваўся за 114 расійскіх рублёў. Крутое піке расійскай валюты пачалося на мінулым тыдні. 21 лістапада ЗША ўвялі санкцыі супраць дзесяткаў фінансавых арганізацыяў Расіі. Пад абмежаванне трапіў і Газпромбанк, што ажыццяўляў валютныя пераводы буйных дзяржаўных кампаніяў. Захады істотна ускладнілі магчымасць разліку за імпарт у сяброўскай краіне. Аднак іх наступствы адчулі и у Беларуси. Мало того, что для нас импорт со стран Запада стоит дороже из-за того, что курс доллара меняется, так для нас еще и импорт из России становится дороже, потому что на фоне того, что там растет курс доллара, инфляция набирает просто рекордные обороты, и цены для нас становятся дорогими. Каб стрымаць падзенне рубля, расійскі цэнтрабанк выліў на ўнутраныя рынкі валютныя запасы, але не ў доларах ці еўрах, а ў юанях. Гэтак до конца года штодня ў мясцовыя банкі будуць паступаць кітайскія банкноты ў эквіваленце 8 мільярдаў 400 мільёнаў рублёў. То, что называется интервенцией Центрального банка Российской Федерации, валютной интервенции, на сегодняшний день няма перадумовы для того, как такі інструмент паўплываў на валютны рынок. Калі у вас няма фундаментальна падмурку, усё роўна і курс, эканоміка будуць весці
у не вельмі, так скажем, добрым кірунку. Нават калі ўзмацненне курсу расійскага рубля спрацуе, чакаць хуткага паляпшэння сітуацыі на беларускай валютнай біржы не варта, адзначаюць нашы эксперты. Гэтак, без уліку дэнамінацыяў 1994, 2000 і 2016 гадоў, сённяшні курс долара складае уражальныя 359 мільёнаў 510 тысяч беларускіх рублёў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Прынамсі, адзін дрон камікадзе тыпу «Шахед» заходзіў сёння ў паветраную прастору Беларусі. Паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаён» дрон рухаўся з боку Чарнігаўскай вобласці. Такая сітуацыя паўтараецца практычна штоноч. Толькі з пачатку тыдня на тэрыторыю Беларусі заляцелі амаль 60 беспілотнікаў, 2/3 з іх у ноч на 25 лістапада. Французскія журналісты назвалі прычыну, чаму расійскія дроны раптам сталі рэгулярна прылятаць у нашу краіну. Паводле выдання «Le Monde» украінскія вайскоўцы навучыліся падмяняць каардынаты расійскіх «Шахедаў» і перанакіроўваць іх у Расію ці Беларусь. Генштаб Збройных сілаў Украіны раней заяўляў, што для барацьбы з варожымі беспілотнікамі выкарыстоўваюцца сродкі радыёэлектроннай барацьбы. Сярод іншага гэта слуфінг, замена каардынатаў спадарожнікавай навігацыі GPS. Пабочнымі эфектамі спуфінгу ёсць парушэнні ў сістэме дакладнага часу і працы сістэмаў навігацыі. Лукашенка ж тлумачыў залёты ў Беларусь дронаў недасведчанасцю карыстальнікаў і заяўляў, што ў нашу краіну залятаюць як украінскія, так і расійскія беспілотнікі. Журналісты даведаліся, дзе ў Беларусі месціўся фільтрацыйны лагер расійскіх вайскоўцаў. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру, там не проста ўтрымлівалі, але і катавалі грамадзянаў Украіны, у тым ліку непаўналетніх. Дзе менавіта быў гэты лагер, якое дачыненне да яго мае Александр Лукашенко, распавядзе Аліна Скрабунова. Расследавальнікі з Беларусі і Украіны высветлілі дакладнае месцазнаходжанне расійскага фільтрацыйнага лагеру, які існаваў у Беларусі з лютага до траўня 2022 года. Эксперты, которых мы опросили, также утверждают, что это один из лагерей, которых были, скажем так, наиболее жестокие пытки среди всех фильтрационных лагерей, которые мы знаем. Паводле сведчанняў былых палонных, расійскі фільтрацыйны лагер месціўся ў Нараўлянскім раёне на Гомельшчыне. Там расейцы ўтрымлівалі вайскоўцаў і цывільных асобаў, сярод апошніх былі непаўналетнія. Маўляў, гэта сотні, калі не тысячы людзей. Былыя палонныя так апісвалі гэтае месца. Сельскагаспадарчая мясцовасць, можа, былы калгас нейкі або трактарная база, нешта яшчэ. Дзякуючы відэа расійскіх прапагандыстаў і спадарожнікавым здымкам Planet Labs, расследавальнікі выявілі, што расійскі фільтрацыйны лагер месціўся на закінутай тэрыторыі былога калгасу на вуліцы Камсамольская ў Нароўлі. С того, что я видел на спутниковом снимке свежем, там ничего не происходит. Она просто стоит заброшенная, как стояла до этого. То есть российская армия пришла на заброшенную территорию, устроила там фильтрационный пункт, пытала там украинцев, а потом просто вышла с территории Беларуси, и будто там ничего и не было. Тэрыторыя, на якой паўстаў фільтрацыйны лагер расійскіх вайскоўцаў да чэрвеня 2022 года, належала дзяржаўнаму прадпрыемству «Прыпяцкі альянс». Дзяржаўнае аграпрадпрыемства, якім кіруе былы вайскоўец, які, дарэчы, служыў у службе аховы Лукашэнкі. То бок, магчыма, не дарма была гэтая пляцоўка абраная для такога месца. Ну, зразумела, што беларускія ўлады аказвалі усялякае спрыянне. Галоўнымі парушэннямі у працы расійскага фільтрацыйнага лагеру у Беларусі расследавальнікі называюць незаконнае перамяшчэнне, выкраданне і катаванне людзей. Парушэнне усімагчымых канвенцыяў, але ў дадатак да ўсяго гэта яшчэ і злачынствы супраць цывільных, таму што яшчэ раз падкрэслю, вайскоўцы казалі пра тое, што менавіта ў дачыненні да цывільных было найбольш жорсткае абыходжанне, і яны метадычна і доўга падвяргаліся збіццю для таго, каб выбіць з іх рэальнае ці уяўнае прызнанне. Калі гэта удасца даказаць у міжнародным судзе правоў чалавека, то ў Лукашэнкі дадасца новае абвінавачанне. Да ўжо існых у даванні тэрыторыі Беларусі расійскім войскам для нападу на Украіну і ў дапамозе ў вывазе украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў. Аліна Скрабунова, Белсат.
Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах. На наш тэлеграм-канал падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная умова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа умове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Расія зноў нанесла ракетныя ўдары па ўкраіне. Абстрэлы закранулі мінімум 10 рэгіёнаў. У выніку сотні тысяч асобаў засталіся без святла. Пра гэта ды пра іншыя падзеі ў свеце глядзіце ў скароце міжнародных навінаў. У Киеве обломки расійскіх ракетаў упалі ў двух раёнах, разбурыўшы адно з прадпрыемстваў і пашкодзіўшы транспарт. У Кіеўскай і Вінніцкай вобласцях ёсць параненыя. У Луцку часткова адключылі святло, спыніўся электратранспарт. У Роўненскай вобласці без электразабеспячэння заставаліся больш за 280 тысяч абанентаў. У Львоўскай вобласці 523 тысячы. У Харкаве ракеты ударылі па адным з прадпрыемстваў, а ў Адэсе пацярпелі прыватныя дамы. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі адрэагаваў на ранішні абстрэл з боку Расіі. Ён пацвердзіў інфармацыю паветраных сілаў ЗСУ пра тое, што акупанты выкарысталі каля 100 ударных дронаў і больш за 90 ракетаў розных тыпаў. У некалькіх вобласцях зафіксаваныя ўдары калібрамі з касетнымі боепрыпасамі і менавіта па цывільнай інфраструктуры. Гэтыя касетныя часткі значна ускладняюць нашым ратавальнікам і энергетыкам ліквідацыю наступстваў удару, і гэта вельмі подлая эскалацыя расійскай тэрарыстычнай тактыкі. Па ўсёй Украіне фіксуюцца перабоі з электра- і водазабеспячэннем. Злучаныя Штаты рэкамендуюць Украіне знізіць мінімальны ўзрост для мабілізацыі з 25 да 18 гадоў. Пра гэта паведамляе агенцтва Reuters. Паводле няназванага амерыканскага чыноўніка, Расія рухаецца наперад на ўсходзе Украіны, а павелічэнне колькасці украінскіх жаўнераў можа змяніць сітуацыю на полі бою. У сваю чаргу дарадца Владзіміра Зеленскага Дмытро Лытвін заяўляе, Украіне не хапае зброю для ўжо мабілізаваных байцоў праз затрымкі з боку партнёраў. Лытвін падкрэсліў, што кампенсаваць гэта коштам маладых навабранцаў немагчыма. Дональд Трамп вызначыўся з кандыдатурай адмысловага пасланніка ў пытаннях Украіны і Расіі. Ім зрабіўся адстаўны генерал арміі ЗША і ветэран узброеных сілаў Кіт Келах. У сваёй заяве ў сацыяльнай сетцы X Кіт выказаў падзяку за давер і пацвердзіў намер прытрымлівацца палітыкі новаабранага прэзідэнта. Для мяне было гонарам працаваць на прэзідэнта Трампа, і я з нецярплівасцю чакаю магчымасці зноў нястомна працаваць над забеспячэннем міру з дапамогаю сілы, адстойваючы інтарэсы Амерыкі. 80-гадовы генерал раней займаў ключавыя пазіцыі ў адміністрацыі Трампа, у тым ліку пасаду выканальніка абавязкаў дарадцы ў пытаннях нацыянальнай бяспекі ў 2017 годзе. Ён таксама быў адным з аўтараў плану заканчэння вайны Расіі супраць Украіны, апублікаванага сёлета ў красавіку. План прадугледжвае працяг вайсковай дапамогі Украіне, дыпламатычныя перамовы і спынення агню на цяперашняй лініі фронту. Сірыйскія паўстанцы заявілі пра шырокамаштабны наступ у заходняй частцы правінцыі Алепа, назваўшы яго адказам на артылерыйскія ўдары сілаў Башара Аль-Асада. Паводле звестак апазіцыі захопленыя 13 вёсак, у тым ліку стратэгічныя кропкі, такія як вёска Урм-ас-Сугра і найбуйнейшая база рэжыму ў рэгіёне. Паведамляецца пра 37 загінулых сярод сілаў рэжыму і дзясяткі загінулых расійскіх наймітаў. Тым часам дыктатар Башар Аль-Асад тэрмінова сабраўся ляцець у Маскву. Грузія не будзе пачынаць перамоваў аб уступленні ў еўрапейскі звяз да канца 2028 года. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр краіны Іраклі Кабахідзе. Ён таксама дадаў, што Тбілісі адмаўляецца ад атрымання любых бюджэтных грантаў ад еўразвязу ў гэты перыяд. Пастанову прынялі на фоне непрызнання еўрапейскім парламентам вынікаў выбараў у Грузіі 26 кастрычніка. Еўрадэпутаты заклікалі правесці паўторныя выбары, назваўшы вынікі галасавання несапраўднымі. Руслан Ігнатовіч, Белсат.
А ў польскім парламенце набралі новага старшыню парламенцкай групы «За вольную Беларусь». Ім стаўся старшыня камісіі міжнародных спраў Сенату Польшы Гжегаш Схетына, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка лічыць гэтае абранне важным для беларускіх дэмакратычных сілаў. Гэта даволі ўплывовы польскі палітык, які раней займаў пасаду маршала Сейма Польшы, міністра замежных спраў Польшы, з'яўляецца аднім з лідараў кіруючай партыі ў Польшы, мае абсалютна прынцыповую пазіцыю ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Ён падчас сустрэчы са мной учора адзначыў, што вельмі важна ізаляваць рэжым Лукашэнкі і адначасова быць адкрытымі да беларускага грамадства. Была адзначана важнасць апрацоўкі стратэгіі ўзаемаадносін з беларускім грамадствам. Мы размаўлялі пра ролю Польшчы падчас старшынства ў Еўрапейскім Саюзе, якая пачынае рэалізоўваць старшынства з 1 студзеня наступнага года, што трэба апрацаваць адмысловы план і максімальна запрашаць прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў Беларусі, беларускага грамадства да ўдзелу ў мерапрыемствах падчас старшынства, у тым ліку па парламенцкай лініі. У судзе Шклоўскага раёну 11 снежня пачнецца разгляд чарговай крымінальнай справы супраць палітзняволенага журналіста Ігара Карнея. Справу за нібыта зацятае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоніі будзе разглядаць Александр Тараканаў. У сакавіку Ігара Карнея засудзілі на 3 гады зняволення, паводле новага абвінавачання яму пагражае яшчэ год. У Менскім гарадскім судзе судзяць палітзняволенага Алексея Зачапілу за нібыта распальванне сацыяльнай варожасці, а ў Новаполацку працягваецца групавы суд за ўдзел у акцыях пратэсту ў 2020 годзе. Трапляюць пад рэпрэсіі тыя, хто не вызначыўся пратэставымі настроямі. Так, напярэдадні ў Воршы разгледзелі адміністратыўную справу Андрэя Падабедава. 26-гадовы аршанец у сацыяльных сетках падтрымліваў агрэсіўную палітыку Расіі ды публікаваў здымкі з артыстамі, прыхільнікамі Лукашэнкі. Паводле тэлеграм-каналу «Віцебск я гуляю» абвінавачваюць яго ў распаўсюдзе экстрэмізму. Верагодная прычына за падабайкі пад навінамі аршанскага парталу orsha.eu, матэрыялы якога ўлады лічаць экстрэмісцкімі. Акруговы суд у польскім горадзе Познань адмовіў рэжыму Лукашэнкі ў экстрадыцыі Дзмітрыя Плескачова. Суд прызнаў, што запыт пра выдачу беларускага актывіста палітычна матываваны. Дзмітрый Плескачоў жыве ў Польшы 4 гады і застаецца пад міжнароднай аховай. У кастрычніку яго выклікалі ў польскую пракуратуру на запыт Беларусі аб экстрадыцыі. Ад лукашэнкаўскага міністэрства ўнутраных спраў актывіст атрымаў паведамленне з прапановаю звярнуцца ў так званую камісію для вяртання. Абвінавачваюць яго ў Беларусі паводле 8 артыкулаў крымінальнага кодексу, паводле якіх звычайна караюць апанентаў рэжыму. Сярод іх распальванне варожасці, масавыя беспарадкі, заклікі да санкцыяў, стварэнне экстрэмісцкага фармавання ды іншае. Суд у Познані прайшоў лёгка, бо у абаронцаў быў час падрыхтавацца, кажа адрацыя Святланы Ціхановскай у прававых пытаннях Леонид Морозов. Прокурор в своем постановлении, в своем заявлении к суду сказал, что мы не поддерживаем идею экстрадиции в Беларусь, потому что считаем, что Беларусь не является безопасной страной, что по нашим меркам и адвокатов, в том числе, конечно, является логичным. И также в заключительной части в середине Дмитрий сам сказал, что я не понимаю законность этого требования, потому что президентом Республики Беларусь является Светлана Тихановская, и суд это задокументировал в своих документах. И в конце судья заявил о том, что по мнению суда и судебных властей Польши, с 2020 года ничего не изменилось в стране, и поэтому никакая экстрадиция не является безопасной. У Беларусі заканчваецца масавая вакцынацыя супраць грыпу. Чыноўнікі заявілі, што яна ахапіла больш за 1 мільён 200 чалавек. Тых жа, хто яшчэ толькі збіраецца прышчапіцца, заклікаюць паспець да сезону ўздыму рэспіраторных інфекцыяў. Якія вакцыны супраць грыпу прапаноўваюць сёлета ў Беларусі? Адказы ў наступным матэрыяле.
Сотрудники личным примером показывают необходимость проведения прививок против гриппа. Вакцинавацца супраць грыпу закликают не только медики, але и працаўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў. Считаю нужным, легко переношу, и поэтому всем советую. Афіцыйныя ж лічбы паказваюць, што нягледзячы на рэкламную акцыю, вакцынацыя супраць грыпу не вельмі папулярная. Паводле Міністэрства аховы здароўя прышчэпкі ўжо зрабілі больш за 1 мільён 250 тысяч чалавек. Пры плане вакцынаваць больш за 2 мільёны асобаў. Хаця да 2020 года колькасць тых, хто прышчапляўся ад грыпу, перавышала 3 мільёны чалавек. В этом году было открыто несколько уголовных дел из-за подтасовки статистики вакцинации. Теперь врачи и медсестры, которые отвечают за вакцинацию, просто не особо подделывают эти цифры. И мы видим реальные цифры того, какое количество людей вакцинировалось. Их не стало меньше, их столько же, сколько и в прошлом, и в позапрошлом году. Амаль 70% нашых гледачоў, паводле вынікаў апытання, не збіраюцца рабіць прышчэпкі ад грыпу перад пачаткам сёлетняга эпідэмічнага сезону. Прыкладна палова з іх адзначыла, што не верыць у вакцына-прафілактыку. Іншыя ж незадаволеныя выбарам прэпаратаў, якія прапаноўваюць у медычных установах. Есть российская Крипол плюс бесплатная, есть платная французская Ваксигрип Тетра. Перад пачаткам вакцынацыі супраць грыпу Міністэрства аховы здароўя абяцала яшчэ адзін замежны прэпарат – нідэрландскі інфлювак Тетра. Аднак ні ў воднай медычнай установе, куды мы патэлефанавалі, нам яго не прапанавалі. Да і французская вакцына, як выявілася, дасяжная не паўсюль. Российская вакцина, она содержит антигены настоящие, которые рекомендованы ВОЗ, разработаны Нидерландами, по-моему, они закупают антигены у Нидерландов. Но не в должном количестве, не в той концентрации, которую рекомендует ВОЗ. Поэтому эта вакцина, да, она дешевле, она лучше, чем ничего, но она не настолько эффективна, как инфлювак, как бельгийские или французские вакцины. На фоне профилактики гриппу эпидемиологи раяць не забывать и про вакцинацию от коронавируса. Зрабіць абедзве прышчэпкі прапаноўваюць за один визит у поликлинику. Якщо ми, наприклад, одночасно в організм... Калі мы, напрыклад, адначасова ў арганізм увядзём вакцыны ад 11-13 інфекцыйных хваробаў, якія ёсць у большасці краінаў свету ў календары прышчэпак, то пры гэтым будзе задзейнічаная аж 0,1 патэнцыялу імуннай сістэмы. І чым будуць займацца 99,9 патэнцыялу імуннай сістэмы? Тым, чым яна займаецца штодзень. Патэнцыял імуннай сістэмы тым, чым вона займаецца щодня. Прышчапіцца ад COVID-19 сёння ў Беларусі прапаноўваюць расійскім спутнікам Лайт. А што ж за айчынную вакцыну, якую распрацавалі на даручэнне Лукашэнкі? Апошняе, што паведамілі чыноўнікі яшчэ летась у снежні, прэпарат прайшоў клінічныя выпрабаванні. Пакуль жа нават расійскі спутнік Лайт можна знайсці не ва ўсіх паліклініках. На ковид вакцину ждем. Падобная сітуацыя была і падчас пандэміі каронавіруса. Аднак тады чыноўнікі ад аховы здароўя наўмысна не гаварылі праўды пра наяўнасць вакцыны. Пра гэта сёлета ў лютым распавялі нашыя калегі з праграмы «Тыдзень». И мы там оставим человека, который будет рассказывать сказки, что в Минске поликлиники получили вакцины, в поликлиниках очереди нет, идите туда. О том, что партия вакцины закончилась, не произносим, да? Ни в коем случае. Масавая вакцынацыя супраць грыпу скончыцца ў Беларусі 1 снежня, але і пасля гэтага прышчэпку можна будзе зрабіць індывідуальна. Пры гэтым медыкі раяць паспець да перыяду ўздыму рэспіраторных інфекцыяў, які прагназуюць на канец студзеня, пачатак лютага. Ірына Юр'ева, Белсат. А ў Варшаве распачаў працу штогадовы кірмаш гістарычнай кнігі, які за апошняе дзесяцігоддзе не абыдзецца імпрэза без беларускага ўдзелу. На выставе працуе стэнд з кнігамі знаных беларускіх аўтараў. Чый подпіс можна будзе атрымаць і што новага пачытаць? На адкрыцці кірмашу быў наш корэспандэнт Андрэй Сульжыц. Беларускія аўтары, незалежныя выдавецтвы і літаратурныя навінкі. У самым сэрцы Варшавы, яе каралеўскім замку, распачаўся кірмаш гістарычнай кнігі. Сёлета на адным з самых прэстыжных у Польшчы кніжным івэнце, дзякуючы намаганням Цэнтру беларускай салідарнасці, створаны і асобны беларускі стэнд. На беларускай палічцы кнігі вядомых аўтараў, выдадзеныя незалежнымі выдавецтвамі, якія перанеслі дзейнасць з Беларусі за мяжу.
Важно, каб беларускія выдаўцы маглі прадстаўляць сваю прадукцыю на розных буйных кніжных выставах у свеце. Сёння, на жаль, такая сітуацыя, што беларускі кнігавыдавецкі рынок знаходзіцца пад вялікім ціскам і не так шмат магчымасцяў для беларускіх выдаўцоў быць заўважнымі звонку. Аднак у колькасці і якасці беларуская кніга на варшаўскім кірмашы з гадамі не саступае, кажуць арганізатары. Мы цешимся з таго, што беларуская кніга не перастала выдавацца. Умовы сталі цяжэйшымі. Мы ведаем, што яшчэ некаторыя кнігі ці шмат кніг прызнаюцца экстрэмісцкімі. У Беларусі іх набыць нельга альбо небяспечна, нават захоўваць. Тут такіх абмежаванняў няма. Варта адзначыць не толькі багатую паліцу з беларускімі кнігамі. На выставе можна набыць і сувеніры з беларускую сімволікаю на любы густ. І гэта яшчэ не ўсе сюрпрызы. У гэтым годзе у нас значна больш прэзентацый. Калі раней это была одна-две, то зараз это целая низка прэзентацый. Мы адмыслова хацелі, каб больш аўтараў змагло сабраць сваю аўдыторыю, прэзентавацца, а чытачы маглі з імі пагутарыць. Заўтра ў каралеўскім палацы прэзентуюць серыю «Польская класіка» для беларускага чытача. Сярод іншых пераклад класіка польскай літаратуры Чэслава Мілаша. Гэта інтэлектуал, які фактычна прэзентуе наш рэгіён памежжа, Літва, Беларусь, Польша, і які амаль 100 гадоў назад сфармуляваў ідэю сярэдняй Еўропы і агулам марыў пра лепшую будучыню для нашых краін. Андрэй Хаданович, адзін з аўтараў перакладу Чэслава Мілаша, адзначае, у кнізе на адным развароце можна пабачыць і польскі, і беларускі варыянт тэксту. Заўтра Хаданович прэзентуе таксама яшчэ адну сваю працу. Я буду прадстаўляць сваю новую кнігу, якая мая настолькі ж, наколькі належыць Уладзіміру Караткевічу. Я буду прадстаўляць вершы да оперы «Дзікае паляванне караля Стаха». Тое, чым жыў цэлы год у супрацоўніцтве з кампазітаркай Вольгай Падгайскай. Яшчэ адну сустрэчу з чытачамі правядзе гісторык Уладзімір Арлоў. У пятніцу ён прэзентуе дзве навінкі – «Патрыя Этерна» і «Свецяцца вокны ды нікога за імі». Цягам некалькіх дзён можна скарыстаць унікальную магчымасць і набыць цікавую кнігу з подпісам улюбёнага аўтара. Кірмаш гістарычнай кнігі працягне сваю працу да 1 снежня. Андрэй Сульжыц, Белсат. Сёння Паўлу Шарамету магло б споўніцца 53 гады. Вядомага беларускага журналіста забілі ў ліпені 2016 года ў Кіеве, а забойцаў не пакаралі да сённяшняга дня. Это была апошняя навіна ў аб'ектыве. Дзякую за ўвагу. Наперадзе актуальныя для беларусаў пытанні. Як хутка будзе расці долар? На якім этапе можа здарыцца рэзкая дэвальвацыя? Ці варта сёння набываць еўры ды юані? Пра гэта ды не толькі размова майго калегі Вітаўта Сіўчыка з эканамісткай Алісай Рыжычэнкай ужо праз момант у праграме «Белсат Зум». Застаньцеся з намі.